Работы по рэканструкцыі моста праз Днепр знаходзяцца ў актыўнай фазе. Ужо выкананы разбор 5 пралётных железабетонных збудаванняў. Вядуцца работы па ўсталёўцы пляцоўкі і падмурка, будуюцца новыя апоры. Скончыць усё запланаванае плануецца ў 2029 годзе. Аднак мостабудаўнікі упэўнены, што пусцяць рух па важнай артэрыі раней. Мы движение по этому мосту откроем не позднее 7 ноября 2027 года. Дальше работы будут продолжены, которые не будут мешать движению транспорта. Сама трасса М10 таксама не засталася па-за увагай губернатара і міністра. Кіраўнікам падрабязна распавялі, якой будзе дарога пасля завяршэння работ. Ключавое змяненне – траса стане 4-палоснай з цэментабетонным пакрыццём. Першы этап работ – каля 17 кіламетраў ад Рэчыцы да Каравацічаў. Будаўнікі плануюць завяршыць у верасні гэтага года. Выкладзены верхні пласт пакрыцця. Вядзецца ўладкаванне землянога палатна, транспартных развязак і пешаходных пераходаў. У завяршальнай стадыі аднаўлення меліярацыйных систем. Лечится Хойники до Караватича. 16,8 километров. Ну, когда мы закончим? В сентябре месяце. Сентября, будем да. торжественно открывать. Вторая очередь. Начинаем. Да, начинаем. Сейчас корректируем проектную документацию. Ну, надо посмотреть. Для прадухілення ДТЗ з удзелам дзікіх жывёл прадугледжана установка сеткі ўздоўж дарогі. Прыпыначныя пункты ўздоўж трассы будуць выкананы ў адзіным стылі. Работа проделана большая, но пока мы работаем только на первой из 5 очередей. Задача, которая поставлена президентом при открытии моста в Мозыре, была эту дорогу к 30 году завершить. Поэтому моя цель сегодня посетить Гомельскую область, посмотреть, как работают строители и где-то ускорить и направить на то, чтобы работы выполнялись в более быстрые сроки. Губернатар і міністр абмеркавалі з дарожнымі службамі пытанні захавання бяспекі для вадзіцеляў, пешаходаў, а таксама даручылі будаўнікам прадугледзець стварэнне безбар'ернага асяроддзя. Пастаўлены таксама задачы аб падсыпцы адхонаў, усталяванні агароджаў, добраўпарадкаванні прылеглай тэрыторыі. Пасля завяршэння ўсіх работ траса М10 стане значна камфортней і бяспечней для ўсіх удзельнікаў дарожнага руху. Михаил Синицын, Игорь Марышченко, телерадиокомпания «Гомель».